У Магілёве і Гомелі ў дзіцячых садках паўстаюць групы з беларускай мовай выхавання. Ад восені магілёўскія дзеткі змогуць навучацца на сваёй мове ў садках нумар 93 па вуліцы Бялінскага ды нумар 79 па вуліцы Непакорных. У Гомлі ж у яслях, садах нумар 160 і 161. Пазітыўна, але не зусім, таму што зацікаўленыя ў такіх групах бацькі не заўжды змогуць туды патрапіць. Вам скажуць, што вы такія адны і што такія, як вы, прыйшлі ўпершыню за 20 гадоў. Але гэта не так, і справа ў тым, што створаныя групы, яны не вырашаюць праблему у сістэме, якая ёсць, што гэтыя бацькі, яны губляюцца па аднаму, па два, па тры, па 8, і групы не ствараюцца. Паколькі чэргі ў садкі фармуюцца загадзя, першынства належыць дзеткам, бацькі якіх парупіліся пра месцы раней. І калі тыя не захочуць беларускамоўныя групы, такія групы могуць быць проста расфармаваныя. Распаўсюджаная ў садках практыка казаць пра адсутнасць ахвочых, метадычак ды настаўнікаў. Хоць апошнія аргументы абвяргае нават Міністэрства адукацыі. Усе настаўнікі маюць абавязак выкладаць на абедзвюх дзяржаўных мовах. Бацькам жа, зацікаўленым у беларускамоўнай адукацыі сваіх дзяцей, варта стаць на дадатковы улік у гарвыканкаме, каб сфармаваць сваю чаргу. Так, дзякуючы намаганням гомельскага ТБМ, чарга там складае на сёння 20 чалавек, прычым без аніякай рэкламы. А далей працуе старое, як свет правіла. Разам можна болей.